Я усіх вітаю. Мяне клічуть Джексон. За мною сьогодні Хайкс у Дискорду. Всім привіт. Вось, що ми тут? Для чого собралися? А ми для того собралися, каб мяне палохаць. Вось. Сёння мяне будзе Хайкс палохаць гукамі сваімі. Вось так. Гэта не яго ідэя, гэта моя ідэя, так. Я вырашыў сабе трошечки папалохаць. Вось. Я не ведаю, що у нас тут буде і як адбывацца. Я не ведаю нават, якія гукі ён спампаваў, нічога не ведаю. Таму, ну, прыятнага прагляду. Хопіць. Так незвычайна без музыкі ехаць, прама. Без музики? Ну так, ти чуєш вось гэтыя старыя гукі машин, які яны, ну... Ну да, без музики, звичайно, непривично трохи. Але якщо хочеш музичку... О! Пробачте, але Це я... був перший скрімер. Але я зупиніться не можу. Чому скример? Я зупиніться не можу, тому що інакше я проіграю. А як ви ведаєте, усё буде тільки перемога. Ось. Працюємо тільки на перемогу. Це було з папки скримерів. Да, працюємо на перемогу. Прямуємо прямо на перемогу. Ух ти, як добре увійшов. Нормально, нормально. Слухай, ну я вже достатково так пройшов. О, вось він, легендарний. Що це було? Гэта мене не наполохало навод. Это просто смешно было. Слухай, у мене тут уже фініш. Я теж не очікував. Що, хочеш сказати, тебе ніщо не напугає? Ну, гэта было такое, ну, смешно. Ой, блін. Ну, Хайкс, я табе не казаў, але я як сапраўдны беларус абраў Volkswagen. Гэта не Passat? Ты зразумеў? Не Ці не? Passat, так? Ну так, гэта не Passat. Але гэта Volkswagen усё роўна. Ось, мабыць, тут і якісь-небудзь такой же 1.5 TDI ці 1.9 TDI. Які гучить так. Я, до речі, на такому гольфі проходив курси в автошколі. О. Ага. Гэта... Не, ну гэта не палохае зусім, гэта толькі так. А що тебе полохати повинно? Рэзкія гукі нейкія такія, каб... Ну, бляха, ну боты. Як жа вы... Окей. Окей. Мізинцем вдарив. Ну хай так, мабыць, гэта будзе не жахлівае, а смешнае відэо. А, вось гэта у нас ужо скрымер, так? Так. Петух плакать куриця. Пеўнік, значыць, у нас ужо гэты, я зразумеў. Так, дарэчы, я перамог. Ну, Що сьогодні буде цікавого? Ну, я не ведаю нават. Спадзявацца мне, што ты мяне напалохаеш ці не.
Угу. Это я так тормозив зараз. Слухай, ну так, я зрозумів, що мені хорори можна навіть не здимати. Вони будуть не Оце і цікаві. називається міньйони. Міньйони? Ага. Гэта вось... Це. У якім месцы гэта міньёны? Я можу зупинити, якщо що. Ти мені бітбокс включив, ці що гэта? Тут не було паузи. Гэта... Не гуки жаху, а гуки, я не ведаю, ну... Стемпли якісь для музики. Що це було? Просто якость гукал такая дрэнная, что усе вось гэтыя гукі, яны не палохаюць, а больш под гэта Це був скрінер хоча з Роблокса. рагатаць. Вось яно шо. Не, ну все, тут я проехал. Не ты мне дапамагаешь своими гуками, а NPC. У моей голове гэта... Це шахед. Не, у моей голове гэта было по-іншаму. Типу, ведаеш, быццам такі мужичок пролетае зверху униз і кричить так. Ні, в моїй голові це було, будто шахет біля дому пролітає. Давай, поехали. О, гэта было моцно. А, курва. Давай, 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 давай. Ёсть. Слухай, мне... Было, бляха. До рэчы, вось ведаеш ці не, але я ў сваім жыцці неяк прапусціў прострыт, і я некалькі гадоў не ведаў, што пасля карбону выхадзіў прострыт. Для мяне Undercover быў, я памятаю, цікавай гульнёй. Вось. Але потым, калі я дазнаўся, што яна вось такая насамрэч зламаная, то я ўсё роўна любіў гэтую гульню. Ага. Але ўжо не так, ну, ведаючы, што якая якасць была у прострыта, ты, дарэчы, мяне зусім не напалохаў. Ну, чакай, я яшчэ святло не выключу. У наступнай гульні выключу. Та не допоможе, напевно. Що ти вибереш? Агеру. А це? Так, так, яна вельмі добра кіруецца. Вельмі добра яна кіруецца. Я якраз святло выключыў, бо ўжо такі час, калі... Ага. Звичайно, вже 1:30 ночі. 23 кілометра, калі што мне зараз Ого. фігачыць. Гэта ты такі здзіўлены, так? Ага. Як жа ж нязручна. Таймінг попав. Ну, амаль. Бляха, курва. О. Я не разумею, где твои гуки, а где гуки гульни. Мяне
намагаюцца напалохаць перагрузамі, калі што. Мяне перагрузамі не напалохаць, у мяне з апошнім мікрафонам толькі перагрузаў было, што мяне гэтым не напалохаць. Бля. О! Як спроба напалохаць мяне пераўтварылася ў штосьці іншае. Ну такі звуки просто попались. Амаль што не чую тваіх гэтых гукаў. О, Гэта гэтак жа з тваіх падгатаваных гукаў было, ці што гэта было? Гук паведамлення якога? це звук з монобанку був. А? Гэта хоррор ці не? Ти зараз сосредоточен, ти знаєш, що будуть гуки. Я ўжо амаль што прыехаў, вось So, also, фінішна прамая. Гэта ты ўсё падгатаваў, ці што гэта? Ні, це на сайті вмикаю. Не вось туды. Я мапу калі што амаль што не бачу, у мяне тут мікрафон. З гэтага боку. Ух, бляха. Быў добры таймінг. А, чакай, гэта ўжо фініш. Слухай, Серйозно. гэта першая гонка, дзе я прыйшоў другім. Вось, але ж не за тваіх гукаў. Бляха, якую я памылку зрабіў. О. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ось так, добра. Ух. Слухай. Я нават так змог перамагчы. О, бляха, я тут яшчэ якую... Ого, ти чого порушуєш? Тільки почали, ти вже порушуєш. Чому ти на суцільну виїжджаєш? А, бляха, прабач, я ж забыўся, што гэта ў нас... Гэта, як... Ой, па стенке трошачкі. А што гэта ў нас гэты экзамен? Ну це вже автоматом не здав. Ну, бляха, прабач, я даеду, потому что тут зупыніцца недзе. Ой, єш. Щось ти якось дренно їдеш. Ну, бляха, фізика тут такая, ведаеш. Слухай, ну, пакуль што ўсё добра. Точно? Так, так, усё добра. Усё вельмі, вельмі добра. Я першы, а значыць усё добра. Ой, бляха, шо гэта, хто гэта? Гулец. Ну, трошки з таймінгом не паспеў. У тебе там, напевно, 60 ФПС, а в мене тут усі 20. А, ну я тебе віншую. Напэўна, ніколі не бачыў 20 FPS. Я не ведаю, як гэта... Ого, тебе завернуло. Да я гэты... Ручніком карыстуюся, каб... О, бляха. Ого ж, на Жигулі, дебіл. Я ўжо на фінішу, калі што. Ти трубку брати будеш?
Бляха. Ось так одразу ж. У мяне ажно запрыдзіла ў гэты момант. Ой, бляха. Ого. Так. Знаєш, що хочу сказати? Що ти хочеш сказати? Тут просто є одна дивна штука. Це Окей. називається Roblox Kids. Ага. Ну, так, не подманули. Трошки пазней было прямо своечасово. Якую я помилку дурную з... Що ти уже сигналиш? Oh, fuck. О. Гэта мяне Хайкс не папярэдзіў і ўжо тэлефануюць. 500 метраў усяго. Що я Крутий там? поворот був просто. Ага. Гэта зноў у мяне пасажыр тут. Гэта ты гук зрабіў ці што? Ні. Ну ти зрозумів, що це було? Не, я не зразумеў, што гэта было. Part sound. Парт? А. Зразумеў. Пердьош це був. Ну я зразумеў, просто мне спачатку паслыхалось, што ты сказаў парт Я саунд. просто не розумію. Я просто не розумію, чому це знаходиться у категорії скримерів. Що ти на мяне Сквідвард кричиш? не налякав. Гэта Сквідвард? Це Сквідвард був. Гэта калі ён такім быў? Бляха, Не знаю, хто- треба губку Боба передивитись. Хто гэтую серыю глядзеў, я вам пачуваю. Скажіть, яка це серія? А калі ласка, так, да, трэба ж неяк на каменты. Давайте напишите у каментарях, Розводити, да? што гэта, ну так, што гэта за серыя была. Мне цікава будзе. Мабыць, не мне цікава, але цікава вось Хайксу, ён 100% Я будзе подивлюсь. шукаць. Так. О, ти заправку проїжджаєш. А чаму толькі Мені у... хтось крикнув ліве ухо. Мне гэтак жа. Вось ён уже. Мгм. Што гэта было? Такія... О, це кіберпанк якийсь був. Що? Кіберпанк? Ну так, мені здалось. Ну, я другий. Що, це все? Так, так.